Альманах «Апостроф». Выпуск 5. Литературные затемки. Беручы ў рукі чарговы 5 выпуск літаратурнага альманаха «Апостроф», я дзівіўся нашаму падабенству. Я і сам ужо 5 гадоў не быў у Беларусі. Што, зрэшты, не стала для мяне траўмай, бо ўсё жыццё некуды ад'язджаў, а пасля вяртаўся. І сама беларуская літаратурная творчасць ужо зусім не замыкнутая ў межах краіны. Як, зрэшты, і наша літаратурная супольнасць усё менш скутая гэтымі межамі. Хтосьці за гэты час памёр, прыйшлі нейкія новыя творцы. Так ці інакш жыццё працягваецца, і вось гэты трансгранічны альманах мусіць неяк нават намёкамі, нервовымі кантэкстамі, але адлюстроўваць гэтую агульную беларускую нервовасць, зацятасць у краіне і распаволенасць за мяжой, стан, у якім беларускае прыгожае пісьменства так доўга не існавала ніколі. Пяць гадоў, калі творцы або жылі ў тэхнічнай ізаляцыі ад радзімы, прытым цалкам адкрытыя свету, або неяк прарываліся туды-сюды, або заставаліся дома, дзе надрукаваць напісанае, лічы ўжо амаль немагчыма. Сітуацыя нагадвае канец 1970-х, калі хочаш друкаваць, друкуй, напрыклад, на машынцы. Дызайн і тыраж тут не маюць значэння. Адна папраўка на час больш жорстка адсочваецца і караецца распаўсюд. Словам, функцыянальна «Апостроф» выходзіць насуперак абставінам. Гэты 5 выпуск дакладна, бо ён супадае па часе з закрыццём выдавецтва «Тэхналогія», мабыць, апошняга ў Беларусі, з арыштамі выдаўцоў, таксама выглядае апошніх, і супадае з трагічнай, заўчаснай і, як ні зірні, падступнай смерцю выдаўца, кніганошы і паэта Рамана Цымберава. Раман увасабляў надзею, на мой прыватны погляд, гэта быў падарунак нябёсаў, калі ўсіх і ўся зачынілі, а тут, насуперак усяму ліху, з'яўляецца чалавек, які ў Менску выдае беларускія кнігі і распаўсюджвае іх з двух бакоў мяжы, проста і ўпэўнена. Чалавек, які быццам ігнаруе рэпрэсіўную сістэму, а яна быццам бы ігнаруе яго. Вось толькі да часу, азіраючыся назад, думаеш пра тое, што бязмерны давер да свету мы часам блытаем з даверам да чумы, якая ў гэтым свеце пануе і не пакідае пасля сябе выключэнняў, якім і ўспрымаўся раман. А выключэнняў, высвятляецца, ўрэшце, няма. Але гэтае слова «насуперак», якім, здаецца, мог бы называцца гэты 5 апостроф, не становіцца тоесным слову змест. Усё ж мы жывем у бязмерным даверы да лепшага, і нічога з гэтым не паробіш, толькі літаратурны клясык дыхае жыццём народа усеахопна, стабільна і заўсёды, і не можа не рэагаваць на добрае і злое. Альманах «Апостроф». Выпуск 5. Літаратурныя затемкі. На вокладцы альманаху праца Мсціслава Дабужынскага «Вострая брама ў Вільні». І адкрываецца выпуск нізкай вершаў
перад востраю брамай. Дануты Бичэль. Мне падаецца, гэта дакладнае патраплянне ў сённяшні дзень і ў настроі людзей, калі высокая літаратура гучыць як адказ на актуальны запыт. Бо калі літоўскі правайдер закрывае доступ да беларускіх літаратурных і філасофскіх сайтаў з той матывацыяй, што яны маюць беларускае паходжанне, дык гэта ад чыстае недасведчанасці, бо ўсё тое рэпрэсіўнае, што называецца беларускім, а насамрэч ёсць расейскім, радыкальна адрозніваецца ад усяго ўласна беларускага, жывога і несавецкага, што і цярпіць ад гэтае расейскае дэспатыі. Вострая брама якраз той маркер, які дазваляе адрозніваць беларускае ад таго расейскага, што назвалася беларускім. Увогуле, гэта даўняя для беларусаў справа, колішняя Вільня. Трэба толькі адчуваць яе, каб ніколі не казаць, што ты выехаў у Вільню у эміграцыю. Бо ўсё беларускае, чым ты ганарыўся або што культываваў у Беларусі, нарадзілася тут, у Вільні. Тут старая сталіца, якая ад нас апынулася за дзяржаўнай мяжой толькі 40 гадоў таму. І гэта важная канстатацыя, а не прэтэнзія да літоўцаў, з якімі мы ніколі не варагавалі. Аб'ектыўна, гэта гістарычная літоўска-беларуская сталіца, нават як бы каму не хацелася выкінуць гэты факт з памяці. У ім няма экспансіі, але ёсць моцны зарад беларушчыны. Данута Бичэль у сваёй нізцы, якую можна назваць рэлігійнай, развівае гэтую тэму, прычым у адпаведнасці з традыцыяй ад Алаізы Пашкевіч, ад тых 2000 гадоў, за якія мужык не змяніўся. А гэтых 2000 кароткіх гадоў мінула і як не бывала. Данута Бичэль вядомая сваім незалежным, нават непрыступным норавам, і гэта робіць яе словы яшчэ больш важкімі. Я вяртаюся ў горад дадому, каб на вулках, сустрэўшы знаёмых, пераходзіць на іншы бок. Змарнавалася, што нажылося ні цяпельца, ні ў полі калосся. За маёй сцяной забраны храм. Хто цябе, мой Божа, хваліць там? Колішні вобраз забранага краю стае вобразам забранага храму, то бок усё пераводзіцца на метафізічны ўзровень. Край не забраны, забраны храм. Адсюль гэтая блытаніна беларускага з беларускім у двукоссях, адсюль немагчымасць нашага паразумення. Верш Вільня дзіцячая, як салодкі пеўнік. Уся нізка Дануты Бичэль акурат для сучаснай анталогіі Вільня ў беларускай паэзіі 21 стагоддзя, якая мусіць з'явіцца ўслед за папярэдняй кнігай з вершамі 20 стагоддзя. Важна, што падборка Дануты Бичэль набліжае такую анталогію. Вершы пра Вільню пісаліся па-беларуску спрадвеку, ад той славутай прыказкі «Рабі пільна, і тут будзе Вільня». І, як бачым, працягваюць пісацца, выкліканыя тым няспынным прыцягненнем, і зусім не важна, каторы год на двары, бо гэта сама беларушчына прамаўляе, наша прыродная сутнасць. Вільня – цуд.
Вільня – невымерны сусвет над нашай маленькай зямлёю. Зоркі паміж промнікаў сонейка, у каронах святла за спіною. Аўтарка вынаходзіць сваё азначэнне. Вільня – продкаў маіх, айчына. Цікава, з усёй паэтычнай анталогіі 20-го стагоддзя Данута Бичэль выбірае толькі дасавецкую традыцыю і ў вершы малітве да вастрабрамскай маці прачытваюцца матывы з паляўнічых акварэлек з Палесся Янкі Лучыны, з пагоні Максіма Богдановича. Всё лятуць і лятуць анёлы. Урэшце нота бярэцца самая высокая і гучыць як маніфест. Мы народ вастрабрамскі, вольны. Мы знішчаем малітвамі войны. Выбітная паэтка знаходзіць той спосаб звярнуцца да беларусаў, каб было адразу зразумела, чым яны іншыя ад палітычных лукашэнак, чым яны ніякім чынам з імі не асацыююцца, бо стаяць на вялікай традыцыі, выраслі з яе, яны вастрабрамскі народ. І гэтая глыбіня вызначае іх асаблівасць побач з нічым не адметнымі пашпартнымі суайчыннікамі. Альманах Апостроф. Выпуск 5. Літаратурныя зацемкі. Валерый Гапеев сваёй прозай не першы раз стылёва нагадвае старыя савецкія чорна-белыя фільмы, асабліва ў дыялогах. Дзіўная гэтая шчырая рэанімацыя савецкай літаратуры, і сацыялізмам яе не назавеш, і інтрыга ёсць, але адкрыты фінал. Ці то аўтар нацешыўся, ці стаміўся, а хутчэй за ўсё проста тое жыццё знікла, як і не было, і цяпер яно як мроя маладосці, ужо і несапраўднае, хоць і прывабнае сваім пачаткам. З іншага боку, а як цяпер жывуць тыя людзі з вузла сувязі? Як яны кахаюць, як змагаюцца за сябе? Мне падаецца, што жывуць яны ўсё ж па-іншаму, у іншым свеце ды іншымі справамі, бо ехаць да колішняга свайго магчымага кахання на ровары з Шуміліна ў Лунінец 500 кіламетраў выглядае поўнай фантастыкай, як на ровары ў космас. І для чаго ехаць? Каб пераканацца, што ніякага кахання і не было? Яшчэ большай фантастыкай выглядаў бы зваротны шлях, але аўтар спыняе падарожжа, быццам сцвярджае, што фантастыку пісаць не хоча, што колішні намёк на каханне мае свой канец. Умоўная сучаснасць сканчаецца праекцыяй на лунінецкага начальніка вузла сувязі ў словах вераемнай каханкі. А кім ты працуеш? Галоўны інжынер? О, а ў нас такі самы смешны, галоўны, пузаты, лысы, але знаўца няма кім замяніць. Ніколі міма не пройдзе, хоць слоўца для кампліменту знойдзе, і ўсё ж падгледзець, ці хто сукенку новую надзеў, ці валасы пафарбаваў. Во, мужчына, а дзе ты спаў? У намёце? У лесе? Ну, дзякуй Богу, вой, які ты. Аксана сыпала і сыпала слоўцамі, не магла спыніцца, быццам адгароджвалася гэтымі неабавязковымі словамі ад нечага істотнага, ад прызнання гэтага істотнага сапраўды важным. Канец цытаты. Апавяданне Валера Гапеева з лунінецкага цыклю пачынаецца ды сканчаецца трускалкамі. Дакладней, пачынаецца, але не тое, каб сканчалася. Гэты зімовы апостраф чамусьці ўвесь напоўнены трускалкамі, іх смакам, водарам, выглядам.
Ось ізноў лунінец, бо вершы Аксаны Спрынчан, ізноў Аксана, яна друкуецца адразу наступнай пасля Гапеева. Гэта спеў у гонар роднага лунінца. І тут у мяне зноў пытанне да самога сябе. Не мне вырашаць, ці варта паэтызаваць саветызмы. Маю на ўвазе райцэнтр. Але вось заўтра нешта зменіцца ў жыцці, і ўсе райцэнтры ператворацца ў паветы, як яно было спрадвеку. Зрэшты, паэтцы лепей ведаць. Можа, тут проста іншая паэтыка, якую я не счытваю. Лунінцу, роднаму чыгуначнаму вузлу. Яшчэ адна пераклічка з Гапеевым. Між іншым, такія месцы, я іх называю абертонамі, бываюць у часопісе важнымі знаходкамі і нават містычнымі пунктамі, бо з іншага боку ёсць штосьці спецыфічнае ў тым лунінска-столінскім словаўжыванні. Аксана піша: «Вып'ю кубачак кавы і пайду на канаву згадваць маленства». Неяк у тых мясцінах мы абралі раку Льву для вандроўкі і ўжо на месцы той ракі не знайшлі. Рэчышча было, а ракі не было. І недзе там, у балотах, адшукалася іншая, хуткаплынная вада. Спыталіся ў мясцовых, якая назва. Мясцовыя так і называюць яе канава. Паеду на мора. Не, лепей я пайду на канаву. Столькі ў тых мясцінах дробных супярэчнасцяў нарадзіла савецкая ўлада, што не заўсёды разбярэшся, што сапраўднае, а што надуманае. Мой лунінец, з табою я на ты, і націск стаўлю не паводле нормаў. А вы як ставіце націск? Лунінец, лунінец? Аксана Спрынчан уся ў пошуку, і радзіма не перастае заступаць ёй дарогу. Таму складаны яе шлях. А можа, яна свае знаходкі імкнецца не ўскладняць. Той, каго я кахаю, пахне тым, што я люблю. Трапнае ўвасабленне розных сэнсаў між кахаю і люблю. Кахаеш цела, а любіш душу. Увогуле ўдзячная справа адшукваць паэзію ў канкрэтных рэчах і назвах твае малое радзімы, асабліва калі геніюс лоці любіць слухаць вершаваныя споведзі. Альманах Апостраф. Выпуск 5. Літаратурныя зацемкі. Іван Клімянкоў піша эратычную аповесць. Робіць гэта як бы падкрэслена абыякава, што ўвогуле для беларускай літаратуры справа звычайная, каб ніхто нічога не падумаў. Сцэны сэксу схаваныя ў кантэкст. Думаецца, для чаго так, калі аповесць эратычная, і менавіта эротыка павінна быць тут на першым пляне. Хоць з іншага боку у інтанацыі аўтара можна ўгадаць іронію, што таксама недакладна. То ўсе гэтыя людзі, героі, нічым не адметныя па жыцці, апроч хіба што сваіх імёнаў прозвішчаў: Рыва Саламонаўна, каб пра іх чытаць. І потым усе дачыненні і манеры ў іх чыста савецкія, зусім не звычайныя людскія. І прытым як піянерскія, быццам чытаеш пра секс у артэку. Прытым аўтар ці лірычны герой, паабяцаўшы іншаму, што не любіць маладзенькіх і таму не будзе заляцацца да 19-гадовай дзяўчыны, яму больш падабаецца гаспадыня. Пачынае ўсё ж сніць тую 19-гадовую, што сам ацэньвае як непрыстойныя паводзіны і дае слова мужчыны, што не будзе яе кадрыць. І сам жа сваё слова парушае, цытую: «Прабыць месяц на моры і не мець інтыму крыўдна і несправядліва». Канец цытаты. Такая мараль артэкаўская.
Леонід Дранько Майсюк здзівіў сваёй нячуйнасцю, вядомы сваёй увагай да дэталяў і тонкіх спалучэнняў паэт піша тост Хемінгуэю і базуецца на творы амерыканца, узятым у расійскім перакладзе «Фіеста». За ноч прагартаю фіесту, старонак у творы няшмат, і сонечна крыкну Эрнесту Хемінгуэю «Віват». У 1976 годзе выходзіць кніга ў перакладзе Юркі Гаўрука «Фэст» і «Узыходзіць сонца», якая на мяне асабіста робіць незабыўнае ўражанне і становіцца этапам майго беларускага сталення. Я апісаў гэты момант у кніжцы «Занзібар», рэцэнзія на якую, між іншым, ёсць у 5-м апострафе. Цытую: «Што за дзівосны дзядзька гэты Гаўрук? Як можна гэтак узяць і паднесці табе культавага амерыканскага пісьменніка настолькі блізка, што ягоная рэальнасць становіцца тваёй? Фэст? Яно ж і па-беларуску фэст. Найбольшае з усіх святаў. А якое свята можа быць большае за ўзыход сонца? І гэта ж тваё сонца». Тым часам «Фіеста» быццам падкрэслена чужая экзотыка, далёкая, як тая Гішпанія. Заменай пары літар Гаўрук усю Беларусь проста бярэ і далучае да Еўропы, дзе яна і мусіць быць, да Амерыкі, якой ты захапляешся, да цэлага свету. Прытым як бы намякаецца, што Беларусь можа далучыцца толькі будучы незалежнай, без Расіі, якая зусім не свята, без фіесты. Канец цытаты. Не ведаю, чаго каштавала Юрку Гаўруку выдаць кніжку з назваю «Фэст», але для мяне, і не толькі для мяне, гэтае слово стала вызначальным. Такім, да прыкладу, як і яшчэ адно беларуска-ангельскае слово «сэнс». На жаль, у нядаўнім выданні перакладу Хемінгуэя «Фэст» згубіўся. Так закончылася гэтая незвычайная і чыста беларуская гісторыя. Пяты апостраф прабіваецца да рэчаіснасці так, як рэчаіснасць прабіваецца праз нас саміх. Зусім не хутка, але трэба ўлічваць складаную прыроду гэтага вялікага арганізму. Ён такі ж кансерватыўны і такі ж асцярожны, як наша літаратура і як самі беларусы.